4 чэрвеня 1910 года нарадзіўся Зяма Півавараў, беларускі паэт, перакладчык яўрэйскага паходжання. Нарадзіўся ў мястэчку Касцюковічы. Пісаў вершы з 15 гадоў. Актыўна друкаваўся, перакладаў расійскіх паэтаў на беларускую мову, выступаў як тэатральны кінакрытык. Каля 3 год жыў у Ленінградзе, дзе працаваў качагарам. Па асабістаму жаданню хацеў зліцца з пралетарыятам, каб лепей разумець яго. Паспеў скончыць літаратурны факультэт у Менскім педагагічным інстытуце, дзе пабачыць свой першы паэтычны зборнік. Ва ўзросце 26 гадоў яго арыштавалі. А Зяма Півавараў, як і многія беларускія паэты, шчыра верыў у ідэі камуністаў, а па выніку ад рук камуністаў і загінуў ва ўзросце 27 гадоў. У ноч, кровавую ноч расстраляных паэтаў 29 кастрычніка 1937 года. Разам з ім была арыштавана Лілія Персіна. Гэта яго жонка. З цяперашняга Бахмуту яна родам. Яна была арыштавана з сямімесячным сынам Раманам і сослана ў ГУЛАГ, в Казахстан. У невыносных умовах хацела нават скончыць жыццё. І была рэабілітавана і пражыла недолго после гэтага і умерла ад раку. Беларускі рэпер Вінсент напісаў рэп-ліст расстралянаму літаратару Зяму Півавараву і прачытаў яго верш «Метрапалітэн» у рэпе. Напісаў працяг да яго. Вінсент тлумачыць, чаму яго зацікавіў менавіта гэты верш. У творчасці Піваварова хапала іншых тэмаў пра тую ж гаротную сялянскую долю беларусаў. Але мяне крануў менавіта гэты верш, якраз сваёй нетыповасцю. Паэт заклікае да еднасці з уяўным масквічом, з якім мы пракладваем метро пад айчынай маёй, пад айчынай тваёй. Верш моцны, выразны, ў некам сэнсе незвычайны, бо нетыповая есть сама тэма. І вось я пачытаю вам гэты верш, но магу вам параіць пачытаць пра Зяму Піваварова у Віктора Жыбуля у межах прасторы «Нерастрэльная паэзія». Можна пачытаць гэта. Вельмі цікавая яго гісторыя. Я читаю вам яго верш, і адразу пасля яго верша пойдет тэкст Винсента. 1934 год. Прапаўзуць пад зямлёй рэйкі каляіны. Брудная кара зямлі уздзёрта. Гэта нястомны удар па гліне кайла камсамольскай кагорты метрапалітэн. Разам з сэрцам нашаму так заляскай парві сотні некранутых міль. Метрапалітэн. Не фантастычная казка, а бальшавіцкая слаўная быль. Скалатнула сталіца пыль вякоў. Мудры салют дае Крамлю, падняўшы грунт метрапалітэнны і званы яе цэркваў 40 сорокоў. З гулам разбіліся аб зямлю, прадчуваючы гул падземны. Москвич у зялёным вагоне пад Масквой, пад айчынай тваёй, пад айчынай маёй праімчыў нібы смерч узбунтаваных марый, каб дрыжэла пад шпалай выбітная гліна. Москвич, мы зробім з табой яшчэ адзін рэйс у магутную моладасць нашай краіны пад айчынай тваёй, пад айчынай маёй. Далей слова Вінсента. Пад айчынай маёй бяжыць метро, пад айчынай маёй шумяць гаі. Гэта гаі не беластволых бяроз, а мільёны векапомных дубоў. Дзесьці пад Менскам шуміць Няміга, але я бачу толькі ціхую Свіслач. Ты жадаў грукат сталёвых машын. Мы атрымалі курапацкую цішу. Ад Каменкі до Купалаўскай, плюс перасадка, а потым проста да Перамогі. Я выхожу з метро, іду ўгару, мінаю Дом радыё, плюс квартал. Неспешна, і я ўжо дома. Падземка даставіць цябе дакладна куды трэба, у любой пункт і кропку зямлі і неба. Ты только будь ласкавы, сваё жаданне пралічы. Сядай, зачыняюцца дзверы, мы з табою імчым. Кожная мае свой час і эпоху, гэта вядома. Ты жыў і верыў, служыў светлай ідэі, але высветлілася, што гэта проста словы. Словы, што знішчалі ўсё пакаленне. Паэце, ўсё цудоўна, я толькі не разумею. І ад гэтае думкі і свет нямілы. Ты ім пракапаў метро. Яны табе пракапалі магілу. Ні Маскве, ні Берліну, ні Маскве, ні Берліну. Я толькі за гэтую святую землю загіну. Пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй. Ні Маскве, ні Берліну, ні Маскве, ні Берліну. Я толькі за гэтую святую землю загіну, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй. Гэта шуміць метро, пад айчынай маёй. Тысячы тут вятроў, пад айчынай маёй. Гэта бяжыць жыццё, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай, пад айчынай, пад айчынай, над айчынай. Пад айчынай, над айчынай, пад айчынай, над айчынай, над айчынай. Ні Маскве, ні Берліну, ні Маскве, ні Берліну. Я толькі за гэтую святую зямлю загіну. Пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй, пад айчынай маёй. 2017. Дзякую за ўвагу.